Король умер. Здравствует, король. Семашку на царство. Посвятая проект Бубен, Нарушевич и Байсан, сегодня першиню прогучить книга Юрка Іздрика «Папіроси», якая перекладена была с украинской мовы на белорусскую. Апошні редакційные працы 2 години тому мы с Максом Шром завершили на ваш суд. Кто палец, попалим папироской Юрка Іздрика. Вершами граюць на бубнах і акардэонах, ставяць на суткі стрыжкі выставы, зачытваюць лекцыі, ходзяць на акцыі чужыя. Практычна у кожнай дзяржаве ахвяры бясконца кліматызацыі. Ночаць яны ў прыдарожных гатэлях, губляюць ключы, дакументы, крэдыткі, модныя варты і міністрэлі, агенты ўсіх, фарысеяў і мытнікаў, самотныя дзеці, прагнуць любові, бяруць ад жыцця ўсё, што можна. А можно не шмат, бо не готовы. Страх пожирая с середины кожного. Страх перестать быть раптом зауваженным. Страх перестать быть таким познавальным. Все шляхи ихние, стежки отчаянные. Тут ни причин, ни бабки, ни слава. Чуткие сны на чужих простиратах. Ихняя карма, ихнее сердце. Модные барды, труверы падлы. Выблядки часу, гений месяца.